Прывітанне, малады аматар дзікай прыроды. У сённяшняй вандроўцы я запрашаю цябе зазірнуць у гушчар Белавежскай пушчы і пазнаёміцца з сапраўдным лясным волакам. Ты ўжо здагадаўся, аб кім ідзе гаворка? Так, сёння мы на ўласныя вочы убачым зуброў. Зубры – тыя жывёлы, што жывуць пераважна ў гушчарах і трымаюцца статкам, дзе галоўнай заўсёды з'яўляецца самка. Вось, глядзі, мы, здаецца, натрапілі на такі статак. Зубар – самае вялікае і важкое млекакормячае на тэрыторыі Беларусі. Самцы могуць важыць да 200 кілаграмаў. Але, нягледзячы на вагу і памер, зубры неверагодна спрытныя жывёлы. Калі зубар напружаны, ён можа пераскочыць паваленае дрэва да 2 метраў у вышыню і да 4 у шырыню. Не баяцца зубры ніводных перашкодаў. Ручаі і маленькія рэчкі яны пераходзяць у брод, а шырокія і глыбокія вадаёмы пераадольваюць уплаў. А ці ведаў ты, што зубру на дзень патрэбна каля 40 кілаграмаў ежы? У іх рацыёне каля 300 разнастайных раслін, сярод якіх ёсць нават атрутны для чалавека баршчавік. Мяне заўсёды ўражвала гэтая велічная жывёла. Побач з ёй я здаюся такой маленькай курапатачкай. А ў цябе не было такога адчування? Убачымся ў наступным падарожжы.